Туск кажа пра тое, што можна адкрыць два памежныя пункты, паколькі мяжа, як ніколі, добра ахоўваецца. Такое тлумачэнне дае. Мы задаемся пытаннем. Калі яшчэ ў 23-м годзе казалі польскія ўлады пра тое, што пераход у Баброўніках будзе адкрыты на наступны дзень пасля вызвалення Пачобута, то тут паўстае пытанне, ці сапраўды мы можам разлічваць на вызваленне Пачобута бліжэйшымі днямі, бо да лістапада застаецца 3 дні, а да улюбёнага свята 7 лістапада тыдзень. Чаго чакаць і што стаіць за гэтай заявай Туска, на вашу думку? Прынамсі, такое вызваленне было б цалкам лагічным. У гэтым кантэксце ўсё ж такі менавіта за гэты пераход і зачыняўся. Тут трэба пачакаць. Я спадзяюся, што ёсць пэўныя дамоўленасці ўсё ж такі паміж Варшавай і Мінскам, і абодве бакі будуць дзейнічаць адпаведна гэтым дамоўленасцям. Інакш такога асаблівага сэнсу ў гэтым няма. Прынамсі, я не бачу, якім чынам сітуацыя на мяжы з Беларусі і Польшай палепшылася, істотна палепшылася апошнім часам. Трэба сыходзіць з таго, прынамсі, спадзявацца на тое, што ёсць гэтыя дамоўленасці, і на тое, што могуць быць адпаведныя крокі з беларускага боку. Спадар Александр, а можа ўсё тлумачыцца прасцей, асабліва калі ўзяць, што дзве суседнія мяжы, гэта польская, беларуская і літоўска-беларуская, і вось такі у розным кірунку там цяпер падзеі развіваюцца. Можа ўсё прасцей тлумачыцца, што папросту ніхто на захадзе не ведае, што з гэтым Лукашэнкам рабіць? Тут, конечно, можна яшчэ нават уявіць сябе, што ідзе такая гульня добры паліцэйскі, дрэнны паліцэйскі, то бок літоўцы зараз дзейнічаюць жорстка, палякі наадварот адчыняюць пераходы. Калі Польша зачыняла мяжу, Літва нічога не рабіла. Магчыма, вось тут ідзе такая спроба выкарыстання розных магчымасцяў. Што тычыцца ўвогуле сітуацыі ў Беларусі, трэба сказаць, што і магчымасці Літвы і Польшы паўплываць на тое, што там адбываецца, досыць абмежаваныя. Вось зачыняць альбо адчыняць пераходы, гэта вось тыя магчымасці ўплыву, якія яшчэ ёсць. Можна нават уявіць сябе, што можа з таго моманту, калі Польша зачыніла мяжу, там ішлі нейкія перамовы, былі пэўныя дамоўленасці, вось зараз яны ідуць да нейкага фінальнага выніка, і можа мы пабачым нейкія адваротныя крокі з беларускага боку. Калі гэта ўсё ж такі такая спроба добраахвотная з Польшы, што вось мы працягваем беларускаму боку руку і паглядзім, як яны будуць на гэта рэагаваць, вось мы гэта зрабілі і чакаем ад іх пэўных крокаў. Магчыма, гэта таксама такі варыянт, паглядзець, ці спрацуе гэта не. Тым больш, што той жа Дональд Туск падкрэсліў, што гэта свайго кшталту спроба. Вось паглядзім, як яно будзе працаваць. Наш чым адкажа беларускі бок. Так ці інакш, гэтая заява з польскага боку ёсць, калі гэта будзе выканана і гэтыя пераходы адчыняцца, то тады трэба чакаць нейкіх крокаў з беларускага боку. Таксама Туск робіць сваю заяву менавіта ў момант, калі вырашаецца, як будзе выглядаць мяжа з Літвой. Ужо заўтра Камісія нацыянальнай бяспекі мае прыняць канчатковае рашэнне, або далейшая праца, альбо закрыццё на нявызначаны тэрмін. Туск кажа пра тое, што ў супрацы з літоўскімі калегамі яны маюць сваю стратэгію, але ці не выглядае, што ўсё ж такі стратэгіі няма і кожны вырашае сваё? Тэарэтычна, канешне, і можа быць гэтая стратэгія, калі мы ўявім сабе, што літоўскі бок вырашыць канчаткова гэтую мяжу зачыніць на нейкі працяглы крок, то куды, па якімсьці чынам павінен адбывацца і транзіт, і далей, магчыма, гэта звязана менавіта з гэтым літоўскім рашэннем, што вось літоўцы зачыняюць, і каб не адбыўся калапс на мяжы, вось Польша трошкі паляпшае магчымасці. Дарэчы, у той час, калі Польша літоўская мяжа актыўна працавала, і вось такога сур'ёзнага калапсу не адбылося. Магчыма, нешта такое вось і будзе адбывацца наступным часам, і калі вось такі сцэнарый уявіць, то заявы Туска выглядаюць лагічна, што мы гэта зробім на пэўны час, паглядзім, як яно будзе працаваць. Можа, беларускі бок і адгукнецца, можа, яны зразумеюць, што вось ім пайшлі насустрач і чакаюць адпаведных крокаў. Можа, вось такім канструктыўным
чынам можна будзе дасягнуць пэўных мэтаў. І зноў жа, магчымасці ўплываць вельмі абмежаваны. І Польша, і Літва, і Латвія, яны тэсціруюць розныя варыянты, ну, я б нават не сказаў да дыялогу, а магчымасцяў суіснавання з рэжымам Лукашэнкі. Ну, вось зараз такі варыянт. У гэткай сітуацыі ці, можа, мае сэнс паспрабаваць звярнуцца зноўку да нейкага вонкавага арбітра, да прыкладу, да ЗША, альбо да Кітаю, альбо, магчыма, нават да Расіі, калі вось цяпер гаворка вядзецца пра імавернае блакаванне таксама і Калінінграду. Можа паспрабаваць на Лукашэнку еўрапейскім краінам паўплываць праз тых, у каго ёсць з Лукашэнкам вось гэты кантакт? Польскі бок спрабаваў гэта рабіць праз Кітай. Думаю, што ў кантактах са Злучанымі Штатамі і Вільнюс, і Варшава уздымаюць гэтае беларускае пытанне. Што тычыцца Расійскай Федэрацыі, то тут яшчэ вялікае пытанне, якую ролю Расія ва ўсім гэтым адыгрывае. І гэта тычыцца іміграцыйнага крызіса, і вось тое, што зараз адбываецца ў дачыненні да Літвы, бо, як вядома, Расійская Федэрацыя разглядае еўрапейскія краіны ў якасці свайго галоўнага ворага на дадзены момант. І то бок пагаршэнне стасункаў яшчэ большае пагаршэнне стасункаў паміж Беларусю як саюзнікам Расіі і гэтымі еўрапейскімі краінамі, яна на тле ўсяго таго, што ўвогуле адбываецца зараз у Еўропе, выглядае лагічна. І Расія ў пэўным сэнсе зацікаўлена ў эскалацыі. Так што тут яшчэ пытанне, што Лукашенко сам можа вырашыць. Ці, напрыклад, усе гэтыя пытанні, якія тычацца мяжы, я маю на ўвазе, і зонды, якія залетаюць на тэрыторыю Літвы, іміграцыйны крызіс, ці гэта толькі Лукашенко. Ці Лукашенко дзейнічае тут супольна з Масквой і не ў стане сказаць, ну не, выбачайце, я тут хочу замірыцца з палякамі, з літоўцамі, я больш не буду займацца такімі справамі. А калі ідэя сыходзіць з Расійскай Федэрацыі, і Расія чакае ад яго менавіта гэтых крокаў, то тады ён вырашыць нешта, напэўна, сам і не зможа, як бы тут не імкнуліся з ім размаўляць. Ну, у кожным выпадку можна меркаваць, што прынамсі за сваім языком Лукашенко можа сачыць і ўплываць на тое, што ён сам гаворыць, калі ўзяць нават сённяшнія выказванні ў часе Менскай канферэнцыі па еўразійскай бяспецы, ну там відавочная антызаходняя рыторыка і падвышэнне ставак альбо накручванне сітуацыі. Тут не істотна, як гэта назваць, і па міграцыйным крызісе, і па гэтых метэазондах з кантрабандай і так далей, то ну неяк не выглядае на тое, што альбо Лукашенко настолькі бязвольны, што ён вот, ну, зусім ніяк. І не выглядае таксама, як чалавек, который вось гатовы прыслухацца да знакаў, пра якія, магчыма, меў на ўвазе сёння Дональд Туск. Так, акурат пра мігрантаў казаў Лукашенко на сённяшняй канферэнцыі па бяспецы і адкрыта кажа, мы не будзем еўразвяз, Еўропу абараняць ад мігрантаў. Паколькі ёсць санкцыі, пасля ўзгадвае, што інфраструктура была звернута Польшчай, Літвой і Латвіяй, інфраструктура памежная, ну і таксама кажа пра тое, што Запад зазываў мігрантаў да сябе. Это ўжо трэцяя прычына. Тым не менш, ён кажа пра тое, што не будзе абараняць у гэты ж дзень. Рыторыка, сапраўды, вельмі жорсткая, абсалютна неканструктыўная ў адносінах да розных еўрапейскіх краінаў, і перш за ўсё да Польшчы і да Літвы, яна вельмі абразлівая. Так што і тут цікава, што гэта, напэўна, сапраўдныя эмоцыі Лукашэнкі, бо гэтыя цікавыя тирады з ягонай прамовы яны прагучалі, калі ён адрываўся ад паперкі. То бок вось там, напэўна, ў гэты момант быў сапраўдны Лукашенко, у тым сэнсе, што ён думае, але вопыт сачэння за Лукашэнкам ён жа паказвае за яго дзейнасцю, што яго справы і словы вельмі часта адрозніваюцца. Магчыма, вось зараз мы пабачылі гэтую жорсткую рыторыку, дзе ён паказаў, які ён жорсткі, які ён гатовы, які ён моцны, наколькі ён не гатовы ісці на нейкія кампрамісы, а так ці інакш паступова ён будзе ісці менавіта на гэтыя крокі. Што тычыцца нелегальнай міграцыі, дык хутчэй за ўсё ў любым выпадку лічбы будуць зніжацца бліжэйшым часам. Бо гэта зімовы час, у зімовы час звычайна колькасць нелегальных мігрантаў з
пагодны з прычынаў надвор'я памяншаецца. Гэта першы момант. Што тычыцца астатніх пытанняў у адносінах да Літвы, то тут трэба паглядзець, як яно будзе. Ну вось ён зараз кажа, што да зондаў ніяк, што гэта дробнае пытанне, што гэта не важна, што гэта ўвогуле не прычына. А вось паглядзім, а што будзе наступнымі днямі. Якіх іх будзе колькасць, і будуць яны залятаць. Я не выключаю, што рэзкія словы будуць з аднаго боку, яны былі для ўнутранай аўдыторыі, часткова для знешняй аўдыторыі, каб паказаць вось які ён прынцыповы, а насамрэч могуць жа Лукашенко пайсці на пэўныя асцярожныя, хай сабе асцярожныя, але канструктыўныя крокі. Гэта я бы не выключаў, бо ўсё ж такі зачыненне мяжы гэта для яго балюча і непрыемна. Ну, таксама балючыя і непрыемныя для яго санкцыі, калі раней Лукашенко гаварыў, што іх не заўважае, што яны нават на карысць могуць там ісці і так далей, то цяпер гэта ўжо удаўка на шыі беларускага народу. Ці вось на гэтыя словы найперш ва ўсіх ягоных сённяшніх выказваннях варта звярнуць увагу. Магчыма, яны якраз тлумачаць нават гэту жорсткую всю рыторыку, што Лукашенко па сутнасці пачынае гандаль і цана стаіць, гэта зняццё менавіта еўрапейскіх санкцыяў. Лукашенко не хавае таго, чаго ён жадае, і ён тут не арыгінальны. Гэта міграцыйнае пытанне ў прыватнасці выкарыстоўваюць і іншыя кіраўнікі дзяржаваў, якія мяжуюць еўразвязам. Тут можна ўзгадаць і караля Марока, пытанне мяжы паміж Марока і Іспаніяй, альбо Турцыя. То бок гэта дзяржавы, якія ведаюць, наколькі гэта балючае і непрыемнае пытанне для еўразвяза, якія прапаноўваюць свае паслугі. Вы будзеце нам платіць, альбо мы будзем атрымліваць розныя прэферэнцыі ад вас, і мы гатовы добра ахоўваць мяжу. І раз-пораз яны сапраўды, каб гэтую цану падняць, яны розныя штучныя міграцыйныя крызісы арганізоўваюць. Вось Лукашенко ён хоча таго ж самага. Ён жа фактычна адкрыта кажа: я да гэтых мігрантаў не маю ніякіх адносінаў нібыта, але калі мы ж дамовімся, дык на мяжы ўсё будзе спакойна, ўсё будзе як раней, і ніхто не будзе праходзіць, і я буду гэтую мяжу ахоўваць. І сваю цану ён таксама агучыў. Так, ён хоча атрымаць адмену ўсіх еўрапейскіх санкцыяў. Таксама, як ён хоча атрымаць адмену ўсіх амерыканскіх санкцыяў. Ну, гэтая прапанова Лукашэнкі, яна абсалютна нерэалістычная, бо еўрапейскія санкцыі, яны кожны раз уводзіліся за канкрэтныя падзеі. За парушэнне правоў чалавека ў Беларусі, за міграцыйны крызіс і, перш за ўсё, за саўдзел Беларусі ў вайне Расіі супраць Украіны. Калі Лукашенко будзе кантраляваць сітуацыю на мяжы, калі прыток нелегальных мігрантаў спыніцца, тады ў Еўропе могуць сапраўды разважаць пра адмену санкцыяў, якія ўводзіліся менавіта за гэта. А вось гэты прынцып, які ён прасоўвае, што давайце ўсё адменім і ўсё будзе раптам добра, і я вам пайду пэўныя крокі, і вы мне ўсё адменіце, ну гэта так не працуе. Ён проста не разумее, а хутчэй не хоча разумець, як яно працуе ў еўразвязе. Ёсць таксама пытанне эскалацыі ў рэгіёне. Менавіта адказам на эскалацыю ў рэгіёне назваў Лукашенко сёння размяшчэнне комплексу арэшніку ў Беларусі. І ўжо пасля ягоных заяваў прэс-сакратарка Наталя Эйсман сказала пра тое, што арэшнік заступіць на баявое дзяжурства ў Беларусі ўжо ў снежні 25-го года. То бок гэтыя заявы, якія вядуць да эскалацыі і магчымае паляпшэнне сітуацыі з суседзямі, як яно будзе суіснаваць далей? Што тычыцца эскалацыі, я б тут яе не перабольшваў насамрэч. Ну добра, ну хай сабе будзе гэты арэшнік, хай сабе будзе тая ж самая ядзерная зброя. І што далей? Лукашенко ж выдатна разумее, што ў тым выпадку, калі гэта будзе прыменена з тэрыторыі Беларусі, будзе адпаведны адказ. То бок карэнным чынам сітуацыя ў галіне бяспекі не змяняецца. Што тычыцца псіхалагічнага ўплыву, ну так, канешне, жыць з вось такім суседам, на тэрыторыі якога ёсць ядзерная зброя і яшчэ гэтыя арэшнікі, гэта не самая прыемная справа. Але прынцыпова гэты шантаж, ён не спрацуе. І гэта і нічога, і рэакцыя там на гэта абсалютна стрыманая.
Так што як бы беларуская дзяржаўная прапаганда гэта не прасоўвала, гэта асабліва ўжо нікога на захадзе не здзіўляе і не прыводзіць да таго, каб змянялі сваё стаўленне. Беларусь успрымаецца разам з Расіяй як сур'ёзная прагроза і выклік для еўразвяза, і з арэшнікам сітуацыя толькі, і гэта толькі падкрэслівае яшчэ раз гэтае становішча. Ну а што тычыцца мяжы, я не думаю, што вось тыя ж арэшнікі альбо іншыя рэчы, што яны сур'ёзна уплываюць на рашэнне адчыніць мяжу альбо зачыніць мяжу. Умовы адчынення і зачынення мяжы вядомыя, не было бы зараз гэтых метэазондаў, не было бы ўсёй гэтай сітуацыі на мяжы з Літвой. І што цікава, калі беларускія ўлады імкнуцца гэта нейкім чынам патлумачыць, яны там кажуць нешта пра кантрабандыстаў, якія дзейнічаюць на тэрыторыі Літвы, ну гэта ўсё добра. Пытанне галоўнае, яно застаецца. Гэтыя зонды прылятаюць з тэрыторыі Беларусі. Гэта значыць, што беларускія ўлады альбо не змагаюцца з гэтым, альбо не ў стане, альбо павінны проста сказаць, мы не ў стане кантраляваць сітуацыю на ўласнай тэрыторыі. Вось і ўсё. Усё досыць проста. Пры гэтым Лукашенко кажа пра закрыццё мяжы з Літвой, называе яго шалёнай афёрай і нават кажа пра тое, што это, магчыма, было зроблена для таго, каб перашкодзіць канферэнцыі па бяспецы, якая акурат была ў Мінску. Ну, гэта я не ведаю. Гэта такі гумар, назовем так. Ну, каму яны пашкодзілі асабліва? І, дарэчы, калі б яны сапраўды паспрабавалі пашкодзіць і там нікаго не прапускалі бы, ну, напэўна, і з прадстаўнікоў заходніх краінаў, якія ўсё ж такі там былі, хай сабе і не вельмі сур'ёзныя палітычныя фігуры, ну, за выключэннем, бадай, міністра замежных справаў Венгрыі, але ім было б дабрацца напэўна, куды цяжэй у Беларусь. Так што у гэтым сэнсе гэта выглядае проста смешна, і яшчэ адна спроба павысіць значэнне гэтай канферэнцыі, якую насамрэч такім сур'ёзнай падзеяй назваць нельга. І на гэтым сканчваем нашу размову. Александр Фрыдман, палітычны аналітык, быў нашым госцем. Дзякуем.